Кожны з 2,5 тысяч насельніцтва аграгарадка Лясная добра ведае, хто такі Уладзіслаў Галубок. Таму што нарадзіўся ён тут, непадалёк ад чыгуначнай станцыі, а ўжо потым пераехаў з сям'ёй у Мінск, дзе і пачаў сваю шматгранную культурную дзейнасць, стаў першым народным артыстам БССР і адным з заснавальнікаў беларускага нацыянальнага тэатра. Уже некалькі дзясяткаў гадоў у ляснянскай сярэдняй школе дзейнічае музейны куток памяці знакамітага земляка. Тут сабрана больш за 4 десяткі яго п'ес, вершы, фотаздымкі, карціны і афішы. Подрастающему поколению очень важно знать, а особенно ученикам нашей школы, что вот именно такой славный, прославленный человек, можно сказать, легенда белорусского театра родился именно в этих краях. Этот человек был талантлив, и очертить границы его таланта сложно, потому что он был одновременно и писатель, и драматург, и актер, и режиссер, и музыкант, и художник, и воспитатель артистической молодежи. Разам з настаўнікамі захоўваюць экспазіцыю і праводзяць экскурсіі і самі вучні. Сярод іх шестиклассница Дар'я Прусевич. Я очень сильно горжусь, что на моей земле родился Владислав Иосифович Голубок. Я читаю его стихи, пьесы, рассказы разные. К нам на экскурсии приезжают с разных школ, университетов, с района дети, чтобы узнать о нем побольше. Штогод у маю тут праходзяць і тэатральныя сустрэчы, прысвечаныя памяці самародка ляснянскай зямлі. На іх аматарскія тэатральныя калектывы Баранавіцкага района прадстаўляюць са сцэны творы Уладзіслава Галубка. Мастацкі кіраўнік Дома культуры Галіна Сакалова жыццём і творчым шляхам знакамітага земляка цікавіцца ўжо шмат гадоў. Нават сустракалася з яго роднымі. Разам з дзецьмі і дарослымі паставіла не адну яго п'есу. Некаторыя народныя тэатры нашай Брэсцкай вобласці таксама ставяць п'есы. Вось Галубка па п'есах Галубка, але шкада, што ўсё-такі не ўсе мы ведаем пра яго дастаткова шмат, вельмі мала звестак, людзі ведаюць, хто такі нават Галубок, не ўсе ведаюць, на жаль. Вельмі хацелася, каб такімі сустрэчак сёння была у нас цёплая сустрэча, сталі такія сустрэчы традыцыйнымі. І заўсёды ў дні угодкаў вось мы збіраліся разам і ўспаміналі добрым словам такога вялікага нашага земляка, рыцара тэатра. Алена Ракусь, Евгения Мороз, Юрий Титов, телерадиокомпания «Брест».